змрок землю ўжо ахінае. Святло, святла, застанься з намі, каб серцы нашы запалалі. Твой супакой, надзея і вера, хай душы вучняў напаўняюць. Маглі б, каб сведчыць перад светам, што з мёртвых ты паўстаў у славе. Калісьці скончыцца вандроўка, і праз тваё уваскресенне у дом Айца з табой мы увойдзем, каб там вячэраў разам з намі. О несмяротны валадару, табе, Айцу Святому Духу, зямля і неба хай спяваюць гімн вечнай хвалы. Аллилуйя. Радуймася, хрысціяне, бо Христуса з гробу ўстане даравала нам збаўленне. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Патрыярхі рады сталі, што в адхланях прабывалі, як Збавителя дождали. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. І убачили яснога, ён адняў моц духа злога, ім сказаў ісці да Бога. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Апостолы собраліся, што былі ўжо разышліся, па Хрысце смуцячыся. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Усе однодушно уславляли переможную руку Твою, Пане, бо мудрость открыла вусны нямых і зрабіла выразнымі языкі немаўлятаў. Аллилуйя. Гэтымі словамі Святого Писания пачинаем святое імшу, перажываючы октаву Пасхи. З радасцю і надзеяй прадставім Богу нашыя просьбы, нашы інтэнцыі, а асабліва будзем даручаць Божай міласэрнасці Віктара Бразевіч у 5-ю гадавіну па смерці, выпрошваючы для яго ласку прабывання сярод збаўленых у небе. А мы на пачатку перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры,
помолиться за мяне да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный и, отпустивши нам грехи, доведя нас до життя вечного. Amen. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Володару Небесный, Боже Ойче Всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Езу Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Яки береш на себе грехи свету, прими моление наше. Яки сядешь праворуч Отца, змилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысшейший, Езу Христе, с Духом Святым, ухваля Бога Отца. Амен. Молимся. Усемогутный Боже, Ты з'єднав розные народы у вызнавании Твоего имени. Дай-ка пусть одродженные водою хросту заховали едносферы у сердцах и любовь в учинках. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. У тыя дні, калі аздароўлены кульгавы не адступаўся ад Пятра і Яна, увесь народ у здзіўленні збегся да іх на ганак, званы Саламонавым. Убачыўшы гэта, Пётр сказаў народу: «Мужы ізраільскія, чаго здзіўляецеся гэтаму? І чаго так глядзіце на нас, быццам мы уласнай сілаю альбо пабожнасцю зрабілі так, што ён ходзіць? Бог Абрагама, Ісаака і Якуба, Бог айцоў нашых, уславіў слугу свайго. І Езус, якога выдалі вы, і адкрыліся ад яго перад Пілатам, калі той вырашыў адпусціць яго. Вы адкрыліся ад святога і справядлівага, а прасілі памілаваць злачынцу. Забілі пачынальніка жыцця, якога Бог уваскрасіў з мёртвых, чаго мы сведкі. І праз веру ў імя ягонае гэтага чалавека, якога бачыце і ведаеце, імя гэтае умацавала. І вера, што ад яго, дала яму гэтае аздараўленне перад усімі вамі. І цяпер, браты, я ведаю, што вы зрабілі гэта з няведання, як і кіраўнікі вашыя. А Бог здзейсніў тое, што абвяшчаў вуснамі з усіх прарокаў, што Христус будзе цярпець. Дык пакайцеся і навярніцеся, каб знішчаныя былі грахі вашы, каб прыйшла ад Пана гадзіна палёгкі, і каб праслаў Ён вам таго, хто быў прадказаны, Езуса Христа, якога неба павінна было прыняць да часоў аднаўлення ўсяго, пра што спрадвеку казаў Бог вуснамі сваіх святых прарокаў. Майсей сказаў: «Пан Бог дасць вам прарока з братоў вашых, як мяне, слухайцеся яго ва ўсім, што ён вам скажа. І кожны, хто не паслухае таго прарока, будзе знішчаны ў народзе.
і ўсе прарокі, якія прамаўлялі з часоў Самуэля і паслі яго, абвяшчалі дні гэтыя. Вы сыны прарокаў і запаведу, якія Бог заклічыў зайцамі вашымі, кажучы Абрагаму: благаслаўлёныя будуць у тваім патомстве усе народы зямлі. Для вас найперш Бог уваскрасіў слугу свайго і паслаў яго, каб ён благаславіў вас і адвярнуў кожнага ад беззаконняў вашых. Гэта Слова Божае. Па ўсёй зямлі, Божа, величное імя Твоё. Па ўсёй зямлі, Божа, величное імя Твоё. О, Пане Божа наш, якое величное імя Твоё па ўсёй зямлі. Чым ёсць чалавек, што Ты пра яго памятаеш, і сын чалавечы, што Ты узгадваеш пра яго. Па ўсёй зямлі, Божа, величное імя Твоё. Ты учыніў яго мала меншым ад анёлаў, славаю і велічу вянчаў яго, паставіў яго валадаром над справаў рук сваіх, усё паклаў яму пад ногі. Па ўсёй зямлі, Божа, величное імя Твоё. Овечак і жывёлу усякую, і звяроў дзікіх, птушак нябесных і рыбу марскую, і ўсё, што ходзіць сцежкамі марскімі. Па ўсёй зямлі, Божа, величное імя Твоё. В радостное свято пасхальной ахвяры верные приносят прославлення дары. Откупил овечок Христос наш безвинный, поєднав зайцом нас, змив грахи провины. У бої великим смерть життя сустрела, хоть помер все ж он, володарить смело. Откажи, Мария, что бачила в дорозе, у воскрес живий он, годі быть тривозі. Гэтому анёлы свідками там стали, толькі полотно диво прадкі ляжали. У воскресший Христос, Бог мой и надея, местом же споткання буде Галилея. Сапраўды воскрес ён, гэта цуд правдивый, смерти пераможца, будь жалітасцівым. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Воздень
яки Пан учинил. Будем радоваться у ими, веселиться. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Хвала Тебе, Пане. У той час вучні Єзуса расказалі пра тое, што здарылася ў дарозе і як яны пазналі Езуса ў ламанні хлеба. Калі яны казалі пра гэта, сам Езус стаў сярод іх і сказаў: «Спакой вам». Здзіўленыя і напалоханыя, яны думалі, што бачаць духа, але ён сказаў ім: «Чаму засмуціліся? І чаму сумненні ўзніклі ў вашых сэрцах? Паглядзіце на мае рукі і ногі, гэта я. Дакраніцеся да мяне і пераканайцеся, бо дух не мае цела і касцей. Як бачыце, я іх маю». Пасля гэтых слоў ён паказаў ім рукі і ногі, а калі яны ад радасці яшчэ не верылі і дзівіліся, ён сказаў ім: «Ці маеце тут што з'есці?» Яны падалі яму кавалак печанай рыбы, ён узяў і еў перад імі. І сказаў ім: «Гэта словы мае, сказаныя вам, калі я быў яшчэ з вамі, што павінна збыцца ўсё напісанае пра мяне у законе Маісея і ў прарокаў, і ў псальмах». Тады асвяціў іх розум, каб яны разумелі Пісанне, і сказаў ім: «Так напісана, што Месія павінен цярпець і ўваскрэснуць на трэці дзень з мёртвых, і ў ягонае імя павінна абвяшчацца пакаянне дзеля адпушчэння грахоў усім народам, пачынаючы ад Єрусалема, а вы сведкі гэтага». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Христос уваскрос. Гэта праўда, якая абвяшчаецца праз тысячагоддзі. Гэта праўда, якая гучыць і сведчыць аб тым, якая бязмерная любоў Айца да нас, да свайго стварэння. Так Бог палюбіў свет, што Сына свайго адзінароднага даў, каб кожны, хто яго паверыць, меў жыццё. Але за якую цану? Мы успамінаем гэтыя асобыя дні, ужо як людзі, якія атрымалі сакрамент хросту, якія адрадзіліся да новага жыцця, да жыцця дзяцей Божых. Але нанова перажываем тыя дні, якія папярэдзілі гэты радасны дзень, чацверг. Вялікі чацверг мы разам з выбранымі вучнямі Езуса Хрыста сядалі да вячэры, да гэтай апошняй вячэры. Былі сведкамі, як Езус Христос ламаў хлеб, благаслаўляў і казаў: «Гэта цела маё, якое за вас будзе выдана». Калі благаслаўляў келіх поўны віна, казаў: «Гэта кроў мая, якая за вас будзе праліта». Ці разумелі тады апосталы тое, што казаў Езус? Напэўна, не. І потым малітва у садзе аліўным. Гэтая жудасная гадзіна, калі Езус крывавым потам абліваўся, ведаючы, што яго чакае. А потым самотнасць, здрада вучняў.
Усе разышліся. Астаўся адзін. А потым гэта Вялікая Пятніца. Суд, абвінавачванне, укрыжаванне. І вось момант праўды. Здавалася б, тое, чым жылі вучні, усё ў адзін момант зруйнавалася. Вучні разыходзяцца, хто ў страху, хто ў безнадзеі. І хоць жанчыны, якіх спатыкалі, апосталы казалі, што бачылі Езуса з мёртвых паўсталага, але што там гэтыя жанчыны кажаць? Плёткі нейкія. І вось учора мы былі сведкамі двух вучняў, якія ішлі, не ведалі, навошта, проста ішлі. Без сэнсу. У Эмаус. Па дарозе спатыкаюць незнаёмага чалавека, не распазналі ў ім Езуса. Чаму смутныя, аб чым гэта вы так размаўляеце? Ты хіба адзіны, хто не ведае, што адбылося, здарылася ў гэтых днях. Што такога? Пра Езуса, якога укрыжавалі, але які быў без він, які быў сапраўды Божым чалавекам. І вось гэтыя словы. А мы спадзяваліся. Гэта разачараванне, безнадзея. Мы не раз таксама, хоць вызнаём веру, але не раз кажам, а мы, я, ты. А я спадзяваўся, я спадзявалася. А не адбылося то, аб чым я марыў. І вось сённяшняе Евангелие таксама пачынаюцца ад апавядання. Яны сваім сябрам, сваім выбраным вучням Езуса Хрыста, вярнуўшыся ў вячэрнік, апавядаюць пра тое, што здарылася ў дарозе, як яны пазналі Езуса ў ламанні хлеба, дзяліліся гэтай радасцю. І хоць у сэрцах вучняў яшчэ больш жыла, напэўна, Вялікая Пятніца, гэтая трагедыя, больш, чым нядзелю Васкрасення. І ў гэты момант з'яўляецца Езус. Яны збянтэжаныя. Яны не разумеюць, што адбываецца. А Езус кажа такімі звычайнымі простымі словамі: супакой вам. Як жа мы ў нашым жыцці прагнем гэтага супакою. З аднаго боку, гэта звычайнае слово, як звычайнае прывітанне, якім мы вітаемся, кажучы добрай раніцы, дзень добры. А з другога боку, гэта могуць быць даслоўныя словы Божага дару. Супакой вам. Не бойцеся, гэта я. Ён запрашае да самога сябе: дакраніцеся да мяне, пабачце на мае рукі, на мае ногі, дакраніцеся да гэтых ран. Я жывы, сапраўдны. Я не дух, не прывід. Дух не мае цела, я маю. І калі яшчэ больш па-чалавечаму кажа: чы не маеце што з'есці? Падалі кавалак печанай рыбы. Ён еў. Тады на хвіліну яны трохи супакоіліся. І, гледзячы на сваіх вучняў, ён не абураецца на іх недавер'е, а наадварот, разумее іх і пачынае нанова тлумачыць, што так павінна было быць. Пачынаючы ад Майсея, праз прарокаў, праз псалмы, кажа пра тым, што Месія павінен быў цярпець. Так напісана ва ўсім старым запавеце, а чаго не маглі прыняць
і да гэтай пары не прымаюць габрэі, адкідваюць гэтую праўду. Тлумачыць, што гэта павінна было быць, што праз ахвяру крыжовую толькі так можна было збавіць чалавецтва ад граху. Ён, Сын Божы, Ён на свае невінныя рамёны ўзяў мой грэх, твой і ўсе грахі да сканчэння вякоў. І яшчэ больш. Ён даў надзею. Абвяшчаць добрую навіну праз дараванне правінаў усім народам і пакаленняў, праз таямніцу адпушчэння грахоў, праз гэты дар паяднання кожнай з нас, як быццам уліты ў гэтую ахвяру Езуса Хрыста. І мы, якія ўдзельнічаем у Эўхарыстыі, гэта паяднанне з Езусам, з нашым збаўцам. І напрыканцы Езус кажа, вы з'яўляецеся сведкамі гэтага. А гэта значыць, ты і я. І можам сведчыць пра змёртвае паўстанне Езуса Хрыста, праз яго любоў і міласэрнасць да кожнага з нас, не гледжачы на мае упадкі і на маю здраду. Ён дае магчымасць заўсёды падняцца праз сакрамент паяднання і зліцца з яго ахвярай, ахвярай любові і міласэрнасці, прымаючы яго цела, гэты хлеб жыцця, які ўмацоўвае мяне у гэтым шляху да Айчыны Нябеснай. Аман. Перажываючы пасхальную таямніцу, просім Айца Нябеснага аб патрэбнай ласцы для Касцёла і ўсяго свету. Молімся за святы Касцёл, каб ён быў знакам адзінства і супакою. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсё чалавецтва, каб яно жыло ў супакоі, які дае Хрыстус. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за новаахрышчаных, каб яны ўзрасталі ў ласцы ў Бога і ў людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся паклікання, каб было як найбольш сведкаў Христовага з мёртвых паўстання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх блізкіх памерлых, хто дарагі нашаму сэрцу, за Віктара Бразевіча ў 5-ю гадавіну смерці, каб яны, абмытыя крывёю Хрыста Пана, з радасцю ўвайшлі ў брамы неба. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут сабраных, каб мы мелі удзел у радасці у васкрасення Пана. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, будь з намі заўсёды, вядзі нас да паўнаты любові і радасці ў Тваім Сыне, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Amen. Chrystus Pan, powstałszy z grobu, Alleluja, Alleluja. Radość dał swojemu narodu, Alleluja, Alleluja. Dał życiobie szkodowania, Alleluja, Alleluja. Dzieля grzesznych ratowania, Alleluja, Alleluja. Dał życiobie szkodowania, Alleluja, Alleluja. Dzieля grzesznych ratowania, Alleluja, Alleluja. Моліцеся, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний.
Нехай Пан Бог Прими прийме ахвяру з рук Твоїх, Твоїх, на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і усьому Костьолу Святому. святому. Милосердний Боже, прийми ласкаво ахвярні дари, які ми приносимо Тобі з подякою за новоохрещених і з просьбою об Твоїй небесній допомозі, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серці, узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты дзень больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету і сваёю смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуюцца воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, святый, святый Пан Бог усемогутный, небо и земля полная хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословленный Той, який іде у ім'я Божие. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці. Таму ў єднасці з усім касцёлам у найсвяцейшы дзень з мёртвых паўстання Пана, нашага Езуса Христа, праз Яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчання грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас згоднымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрешэнне, пра Віктара і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Богородицай Паннай Марыяй, са святым Юзефам яе браннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа.
Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойче Усемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечныя. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць: Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твое, прыйдзі валадарства Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, які мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою ў дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твоё валадарства і моц і хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Твоим: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоёй воляй, адарыць яго супакоем і єднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Amen. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на сябе грахі свету, благаслаўлёная, пакліканая на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе здароўлена душа моя. Христос воскрес померлых, смерть смертью звоевал, порвавши путы пекла, життя нам даровал, порвавши путы пекла, життя нам даровал. А поночі з гробниці
воскрес. Христос, Збавитель свету, с померлых воскрес. Молимся. Милосерднойче, выслухай наши молитвы. Ученика по делу таямницы откупления, да помогал нам у житии часовым и привел нас до радости вечной. Праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословит Бог Всемогутный, а и Отец, и Сын, и Дух Святый. Амен. Ідіть у супокої Христа. Аллилуйя, аллилуйя. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя.